Паўлюк Трус, ён распачаў тут гэты пісьменніцкі куток. Яго паклалі сюды першым у 29-м годзе. Экскурсію па менскіх вайсковых могілках правяла настаўніца і пісьменніца Ганна Севярынец. Ужо некалькі тыдняў валанцёры тут парадкуюць магілы, каб камунальнікі не прызналі іх занядбанымі і не зруйнавалі, замяніўшы аднолькавымі плітамі. Тут ляжаць нашыя пісьменнікі. Паўлюк Трус, Кузьма Чорны, Алесь Гурло, Міхась Клімкович, Валянцін Таўлай. Тут ляжаць Евстигней Мирович, тут пахаваная прафесура БДУ 30-х і 40-х гадоў. І, канешне, гэтыя могілкі не асобныя нейкія пахаванні, а менавіта ўсе могілкі ёсць помнікам часу, ёсць помнікам гісторыі, ёсць унікальным помнікам гораду. І знішчэнне, гэта знішчэнне менавіта тых самых легендаў, па якіх мы ўсе так сумуем. Калі мы кажам, што нам няма куды прывезці турыстаў, нам няма што распавесці дзецям, нам няма на чым пабудаваць легенды Менску, а яны тут усе, тут кожны помнік легенда і кожны помнік можна чытаць як кнігу. Надмагільнікі так не прачытаеш. Рэканструкцыя вайсковых могілак, якая пераважна выяўляецца ў пілаванні старых дрэваў і руйнаванні магіл ды агароджаў, выклікае абурэнне гісторыкаў і краязнаўцаў, бо вайсковыя могілкі гістарычна-культурная каштоўнасць другой катэгорыі, то бок яны маюць нацыянальную значнасць. Такі помнік ставяць на магіле апошняга чалавека з роду. Гэта помнік не толькі чалавеку, які памёр, але ягонай сям'і наогул. І ўпарадкаванне магілаў і экскурсіі па могілках актывісты плануюць працягваць. Выбітныя беларускія выканаўцы, генералы айчыннага року. У адзін дзень на адной сцэне. Пад Менскам адбыўся маштабны музычны фэст «Наш дзень». Распачалі канцэрт былая лаўнскейдж «Час лайна» каманды, што перамаглі ў конкурсным адборы. Пасля рэй узялі дасведчаныя музыкі. На нашым дні можна было патанчыць пад гурты за Супербулс, Дюцюкі, Вольскі, паслухаць блюз ад Крамы, рамантычны рок ад Нескіз, Акуты. Паслэміцца пад экспрэсіўных нейрадзюбель «Дай дарогу», БН, або паспяваць меладычныя балады з Пятром Клюевым ці з Дмітром Вайцюшкевічам. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Зарадзіўся такой атмасферай даўно, скажем так, у Беларусі на такіх пляцоўках не выступаў. І для мяне радасна, што людзі, па-першае, ёсць, што надвор'е спрыяе і што ведаюць тэксты песень. Фэст у музеі архітэктуры і побыту адбыўся без запрошаных замежных зорак. Публіка сабралася выключна на айчынных выканаўцаў. Сабраць усіх у адным месцы гэта нешта неверагоднае. Я спадзяюся, што гэта не апошні раз. Вось весь мой плейліст з плееру зараз на сцэне ў адзін час у адным месцы. Гэта вельмі круто. Гэта Кулінковічы, Вайцюшкевічы, Акуты і Супербулс і шмат іншых песен я вось чую з маіх фільмаў, з «Партызана», з «Гаража», з «Вышэй за неба». Наш дзень выйшаў за межы сталічнага канцэрту. Сцягі з бела-чырвона-белую стужкай і гербамі розных гарадоў луналі над музычным фэстам. Арганізатары не выключаюць магчымасці зрабіць наш дзень штогадовым. Людзей даволі шмат добрых эмоцыяў, шмат пазітыву. Я думаю, што гэта толькі пачатак. Вядоўца канцэрту проста са сцэны правёў апытанне, якія яшчэ беларускія гурты можна было б запрасіць на наш дзень. Публіка лёгка дапоўніла спіс сваіх улюбёных выканаўцаў. Таму, відаць, гісторыя фэсту айчыннай музыкі будзе мець працяг. Андрус Текінданг, Белсат. Все гэта вось тут, усе гэтыя сцены памятаюць гэтыя падзеі. Незвычайная прэзентацыя прайшла ў Бабруйску. Кнігу «Забыты корпус», прысвечаную дзейнасці польскага войска на Бабруйшчыне, гісторык Ігар Мельнікаў прэзентаваў у крэпасці, дзе і месціўся першы польскі корпус на тэрыторыі Беларусі. У 1920 годзе гэтая тэрыторыя была акупавана польскімі часткамі, змагаліся тут польскія жаўнеры супраць бальшавікоў. Быў тут лагер для вайсковапалонных бальшавікоў. Кніжка таксама прысвечана Бабруйску і БНР, Беларускай Народнай Рэспубліцы, стагоддзю, якое мы адзначаем у гэтым годзе якраз такі. І вось усё гэта адбывалася здесь на фоне абвяшчэння БНР.
Прэзентацыя прайшла ў скляпенні бастыёну побач з месцам, дзе была менская брама цытадэлі. Гэтыя муры памятаюць падзеі 100гадовай даўніны, перыяд польска-бальшавіцкай вайны на Бабруйшчыне, калі акурат і ствараўся і дзеяў забыты сёння вайсковы корпус. Гісторыі Бабруйскай крэпасці ў кнізе надаецца асаблівая ўвага, бо гэта адна з найбольш адметных вайсковых фартыфікацыяў усходняй Еўропы. Кніга «Забыты корпус» – 10-е выданне Ігора Мельнікава пра малавядомыя старонкі гісторыі Беларусі. Ірына Дарафейчук, навіны культуры.